звычайныя домікі. Гэты трохкутны, а гэта вежа. Ой, нібы падае. Вось упадзе. Добрый вечер усім. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі, Буслік. Прывітанне. Добра, што вы прыйшлі. Трэба тэрмінова яе ратаваць. Каго? Вежу, яна падае. Пабеглі хутчэй. Куды? Не ведаю, але бегчы трэба зараз жа. Чакай, Буслік, супакойся, калі ласка, і растлумач усё па чарзе. Ну што тут тлумачыць? Сяджу, гляджу карцінкі ў камп'ютары пра розныя краіны і раптам бачу, вежа падае. Так, дай-ка я пагляджу. І я таксама. Ну вось, калі ласка. А, Буслік, дык ты пра гэтую вежу хвалюешся. Так, Пізанскую ратаваць збіраўся. нічога смешнага не бачу. Лепей бы прыдумалі, чым яе падперці, каб не ўпала. Буслік, не хвалюйся, не трэба нікуды бегчы. А як жа... Гэтая вежа стаіць ужо амаль 600 гадоў. Нахілённая. Так доўга? Ого! Ага. І дагэтуль не ўпала? Не, тому супакойся, нічога з ёю не здарыцца. Ох, ну добра, бо я сапраўды так за яе расхваляваўся. Пізанская вежа стаіць у Італіі. Ёсць такая краіна. І лічыцца адным з самых знакамітых яе сімвалаў. Цяпер я запомню, каб болей нікога не рассмяшыць. А ў іншых краінах будынкі сімвалы ёсць? Ёсць, вядома, у кожнай свае. А раскажыце мне і гледачам пра іх, калі ласка. З задавальненнем. А пра што спачатку? Так, давайте паглядзім вось на гэта. О, цудоўны выбар, Гестер. Так, што там? Ух ты, гэтыя дзіўныя будынкі я таксама раней бачыў. Гэта знакамітыя піраміды, сімвал краіны, якая называецца Егіпет. Ім болей за 3000 гадоў. Ого, гэта ж вельмі многа. Так і ёсць, нават уявіць цяжка. Іх будавалі для егіпецкіх уладароў, фараонаў. Я чытаў пра піраміды, узводзілі іх з вялізных каменных пліт. Як гэта ўдавалася будаўнікам дагэтуль загадка. Неверагодна. А яшчэ сімвалам Егіпта з'яўляецца каменны сфінкс. Вось ён. А хто гэта сфінкс? Ну, гэта выдуманая істота, напалову чалавек, напалову леў. А, мусіць, ён казачны. Ну, можна і так сказаць. Гавораць, што сфінкс ахоўвае піраміды і нікому не дазволіць туды ўвайсці. Што, праўда, нельга ўвайсці? Ну, калі б мы жылі ў казцы, менавіта так бы і было б. А на самой справе можна? Ну, вядома, можна. Нават зараз можна туды прыехаць і зайсці паглядзець экскурсію. Гэта добра! Калі паедзем у Егіпет, абавязкова паглядзім і на піраміды, і на сфінкса таксама. А цяпер прапаную накіравацца вось сюды, на ўсход. І што там? Глядзіце самі. Бачу, сцяна. Ух ты, якая даўжэзная! А я пазнаў, гэта вялікая кітайская сцяна. Яна была ўзведзена шмат стагоддзяў таму па загадзе кітайскага імператара. Дык яна ў Кітаі Ну, стаіць. правільна, у старажытнасці краіне пагражалі суседнія плямёны, і кітайцы адгарадзіліся ад іх сцяной. А зараз не пагражаюць? Зараз не, сцяна гэта цяпер проста помнік архітэктуры і сімвал Кітая. А якая ў яе даўжыня, узгадай? А, не ведаю, можа, кіламетр? Вось сказаў, Не? амаль 9000 кіламетраў. Ого! Колькі ж яе будавалі? Вядома, не адзін год. І ўвогуле гэта самы вялікі помнік за ўсю гісторыю чалавецтва, які пабудавалі людзі. Яе нават з космасу відаць. Клас! Так цікава! Хачу яшчэ! Давайте цяпер вось сюды адправімся. Куды? Вось сюды. Вось да гэтай вежы. Высокай-высокай. А, да Эйфелевай вежы. І яна таксама сімвал. Вядома, сімвал Францыі, які знаходзіцца ў яе сталіцы Парыжы. Прыгожа, запомню. Эйфелева вежа, Францыя, Парыж. Таксама трэба наведаць, як і Пізанскую вежу ў Італіі, і піраміду ў Егіпце, і вялікую сцяну ў Кітаі.
Ух ты, малайчына буслік, усё запомніў. Вундеркінд. Дякую. А у нас на Беларусі таксама ёсць свае будынкі сімвалы. Ну, вядома, і не адзін. Узяць хаця б белую вежу ў Белавежскай пушчы ці Брэсцкую крэпасць. А яшчэ замкі мірскі і нясвіжскі. Гродзенскія і гомельскія палацы і замкі. Краецкае прадмешча Мінска. Косаўскі і ружанскі палацы. Ой, усё за адзін раз і не пералічыць. Нашу Беларусь нават раней называлі краінай замкаў і палацаў. Так много тут было прыгожых будынкаў. А вось і яшчэ адзін сімвал Беларусі, але сучасны. Я ведаю, гэта нацыянальная бібліятэка. Ой, яе цяпер усе ведаюць. Яна вельмі прыгожая. Па форме нагадвае каштоўны камень дыямант, бо веды, якія захоўваюцца ў кнігах, гэта сапраўдная каштоўнасць. Вось колькі ў нас сімвалаў. Ганарыцеся сваёй краінай, дзяўчынкі і хлопчыкі, як ганарымся мы. І гэта далёка яшчэ не ўсё, але пра астатняе потым, бо час спыніць размовы і... Паглядзець мульцік! Правільна, малайцы, глядзім. Глядзім. А зараз, сябры мае, хуценька чысціць зубкі, мыць тварыкі і ў ложачкі. А я вам яшчэ перад сном пра нашу Беларусь пачытаю. Ура! Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопцы. Бывайце, сябры! І цікавых прыгод у снах. Бывайце! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі